Беларусы адзначаюць дзень волі, візіт Ціхановскай у Кіеў перанесены, а на Меншыне адбылося ДТЗ з 2 ахвярамі. Пра гэта і не толькі апавядзём у кароткім выданні навін у серады 25 сакавіка на Белсаце. Вітаю! Беларусы ва ўсім свеце святкуюць дзень волі. Са зваротам да суайчыннікаў звярнулася кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціхановская. 25 сакавіка 1918 года была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. У той момант народ цвёрда сказаў усяму свету: Беларусь мае права на сваю дзяржаву. Гэта быў смелы крок, і ён стаў часткай нашай гістарычнай памяці і нашай сучаснай унутранай апоры. З таго дня і да сёння мы працягваем шлях змагання і адказнасці за сваю краіну. Беларусь будзе вольнай, і беларускі народ не адмовіўся ад гэтай мэты ні ў 1918, ні ў 2020. У Вільні сёння пройдзе вялікі марш і мітынг на Лукійскай плошчы. У Варшаве марш, прысвечаны Дню волі, адбудзецца 28 сакавіка. Удзел у ім возьме і Святлана Ціхановская. А ў Беластоку надзвычай насычаным на беларускія імпрэзы будзе цэлы тыдзень. Акрамя Польшчы ды Літвы акцыі, прымеркаваныя да Дня волі, правядуць беларусы Вялікай Брытаніі, ЗША, Канады ды іншых краінаў. За абнаўленнямі ў раскладзе падзеяў сачыце на старонцы Святланы Ціхановскай ў інтэрнэце, а таксама ў сацыяльных сетках беларускіх дыяспораў свету. Святлана Ціхановская не едзе ў Кіеў на 25 сакавіка. Ейны візіт ва ўкраінскую сталіцу адкладзены на нявызначаны тэрмін. Пра гэта выданню «Вот так» паведаміла прэс-сакратарка палітыка Ганна Красуліна. Прычынай пераносу паводле украінскіх дыпламатаў стала несупадзенне графікаў Ціхановскай і Зяленскага. Цяпер абмяркоўваецца новая дата паездкі, якая мусіць стаць першым афіцыйным візітам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ва ўкраіну. Упершыню пра магчымасць паездкі беларускай дэлегацыі ў Кіеў і сустрэчу Ціхановскай з Зяленскім стала вядома сёлета ў студзені. Тады ў Вільні украінскі прэзідэнт афіцыйна запрасіў беларускую лідарку наведаць Кіеў. Пад Маладзечным адбылася аварыя з удзелам аўта і цішкавіка. У выніку сутыкнення ёсць ахвяры, паведамляюць у прэс-службе МУС. ДТЗ здарылася каля 5 раніцы на дарозе Менск-Маладзечна-Нарач паблізу вёскі Чырвоная. 25-гадовая кіроўца «Фіяту» не дала рады кіраванню. Выехала на сустрэчную паласу, дзе сутыкнулася з цішкавіком «Мерседес». У выніку жанчына, а таксама яе пасажырка загінулі на месцы. Пра стан кіроўцы цішкавікам нічога не паведамляецца. У вёсцы Казіміроўка ў Гарадзенскім раёне ад выбуху газу разбураны двухпавярховы жылы дом. Паводле інфармацыі МНС пацярпела адна асоба. На месца выехаў намеснік міністра надзвычайных сітуацыяў. Пры гэтым спачатку інцыдэнт назвалі проста здарэннем, і толькі пасля розгаласу ў медыях апублікавалі падрабязнасці. Паводле папярэдніх звестак адбыўся выбух газава-паветранай сумесі з наступным гарэннем на першым і другім паверхах. У доме разбураныя сцены і адно з перакрыццяў, дзе кватэра пашкоджаная пажарам. Паранены мужчына, яго шпіталізавалі. Таксама ў момант здарэння ў кватэры на ніжнім паверсе была 12-гадовая дзяўчынка. Яна не пацярпела, абставіны здарэння высвятляюць. В настоящее время по данному факту работает комиссия по ЧС Гродненского районного исполнительного комитета. Решается ряд вопросов, связанных с расселением жильцов, с дальнейшей судьбой данного дома, а также с исключением доступа посторонних лиц в данное помещение. Вернікам чырвонага касцёла ў Менску забараняюць маліцца каля будынку. Пра гэта распавёў былы пробашч прыходу ксёндз Уладзіслаў Завальнюк. Паводле Завальнюка, каб атрымаць дазвол на малітву, ён запісаўся на прыём да Александра Яцко, дырэктара Менскай спадчыны. Менавіта гэтаму дзяржаўнаму прадпрыемству належыць будынак чырвонага касцёлу. Вернікі хацелі наведаць саркафаг фундатара храму Эварда Войніловіча. 10 красавіка спаўняецца роўна 10 гадоў з моманту пачатку працэсу прызнання Войніловіча святым. Отрицательный ответ в положительном разговоре. Одразу кажу, атрымаў адказ нельзя. На пачатку размовы я адразу папярэдзіў, што нашы намеры наведаць саркафаг слугі Божага Эдварда, які пахаваны пры чырвоным касцёле, які ён збудаваў, мае чыста духоўны
и молитовный характер памяти без аніякай палітычнай афарбоўкі. Летась Чырвоны касцёл закрылі на рэканструкцыю да 2027 года. Увосень 22-го там адбыўся пажар. Тады ж касцёл забралі ў мясцовага прыходу. Вернікам абяцалі вярнуць будынак, калі Уладзіслаў Завальнюк пойдзе ў адстаўку. Аднак пасля сыходу ксяндза на пенсію слова так і не стрымалі. У Беларусі выявілі падробленыя 100 і 500-рублёвыя купюры. Працаўнік аднаго з банкаў Менску звярнуўся ў міліцыю, бо падчас пераліку і праверкі атрыманых грошай 3 банкноты выявіліся несапраўднымі. Падчас разбірательства міліцыянты арыштавалі 31-гадовага мужчыну і ягоную 41-гадовую знаёмую. Тыя неаднаразова разлічваліся за тавары ў менскай прадуктовай краме несапраўднымі 100-рублёвымі банкнотамі. Пры асабістым вобшуку, а таксама на месцы жыхарства, міліцыянты выявілі і канфіскавалі яшчэ 11 фальшывых купюраў наміналам 500 беларускіх рублёў. Заведзеная крымінальная справа. Перад уладальнікамі «Джили» кітайскай зборкі паўсталі праблемы з сервісным абслугоўваннем аўтамабіляў. З 12 сакавіка іх перасталі прымаць на рамонт аўтарызаваныя дылеры «Белджи». Прычыны такога рашэння называюць адрозненне кітайскіх мадэляў ад аналагічных аўтаў беларускай зборкі. Маўляў, першыя маюць іншую прашыўку электроннага блоку кіравання, несумяшчальныя каталогі запчастак і іншыя канструктыўныя адрозненні. А на афіцыйных беларускіх СТА адсутнічае тэхнічная і рамонтная дакументацыя для такіх версіяў. Такім чынам, дыягнастычнае абсталяванне будзе даступнае для аўтаў, прададзеных праз афіцыйных дылераў. ФСБ России хвалится перед ухиленнем, цитата, серыі резонансных тэрактаў, якія меркавана маглі здзейсніць з выкарыстаннем вусцілак з падагрэвам. Тыя трапілі ў РФ праз Польшчу і Беларусь. У Москве затрымалі замежніка 1994 года нараджэння з неназванай краіны. Паводле версіі ФСБ, ён атрымаў у адной з транспарта-лагістычных кампаній у Москве пасылку з 504 самаробнымі выбуховымі прыладамі, замаскаванымі пад вусцілкі для абутку з падагрэвам. Далей тыя вусцілкі пад выглядам гуманітарнай дапамогі мусілі скіраваць у вайсковыя часткі РФ, якія ваююць ва ўкраіне. Магутнасць кожнай выбуховай прылады складае 1,5 грама ў трацілавым эквіваленце. Дэтанацыя адбываецца пры падключэнні вусцілак да крыніцы сілкавання, у выніку чаго адбываецца адрыў часткі канцавіны вайскоўца пры іх выкарыстанні падчас выканання баявых задачаў. Віктор Лукашенко на лёдзе на сімвалічным укідванні, ягоны бацька разам са шпіцам на трыбуне. У такім антуражы на Менск-арэне прайшла першая гульня 1/8 фіналу плэй-офф Кубка Гагарына. Супернік менскага «Дынамо» ў серыі да 4 перамог «Дынамо» з Масквы. Першая гульня засталася за зубрамі. Вынік 3-1 на іхную карысць. Закінутымі шайбамі ў складзе менскага клуба адзначыліся Ягор Борыкаў, Дарэн Дыц і Андрэй Стась. Другая гульня серыі пройдзе на Менск-арэне ўжо заўтра. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры Белсату. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.